Пасля шматлікіх падарожжаў хачу паведаць казку пра дурных бацькоў ды сыноў падобных, аб стратах і каханні. Я ведаў, што старыя духі, што ігнаруюць чалавечы свет, часам могуць адклікацца. І тую казку, што кажу, вы чулі шмат разоў, але не разумелі. Гэтая казка пра драўлянага хлопчыка. А дзе я? Здаецца, быў ты тут раней. Драўляны хлопча з пазычанай душой. Будь ягоным сынам, напоўні ягоныя дні светам. Мы дамо табе імя Пінокіо. О, які ж дзень, які ж дзень!